Паважаныя сябры, у кожнага чалавека ёсць свая малая радзіма. Тое месца, дзе ён нарадзіўся, дзе зрабіў першыя крокі і куды яго так неадольна цягне, нават калі там яго ніхто не чакае. Як вы зразумелі з маіх папярэдніх вершаў, мая радзіма — маленькая вёсачка Азяраны, што находзіцца сярод лесу ў Дзятлаўскім раёне на Гродзеншчыне. І сёння я хачу падзяліцца з вамі яшчэ з адным вершам, прысвечаным роднай старонцы, навеяным успамінамі. Роднай старонцы прысвячаю. Бэз, бярозы і таполі, маміна хата, лясок і поле, зямелька родная, радзіма малая, вспомню вас, і сэрца замірае. Дзяцінства далёкае, маладосць бяспечная, сталасць мудрая, паходка старэчая, штосьці было, штосьці ёсць, штосьці будзе, толькі душа ні пра што не забудзе. Кветень садоў, яркасць вясёлкі, водар паветра і кожнай азёлкі, усмешка матулі і клопаты бацькі, жарты сясцёр і няўрымслівасць дзядзькі. Жыццё прабягае, час хутка бяжыць, абліччы мільгаюць, нам час не спыніць. Будзе, вядома, прыпынак канцавы. Радуйся жыццю, пакуль ты жывы. Не забывайцеся подписываться на канал Усёмухи и разам со мною радоваться жыццю. До новых сустрэч!